і галасавалі не столькі за Лукашенко, колькі проціў Кебіша быў. А гэта як з табакеркі это выскачыў. Ну і так перацягнуў на сябе некую увагу просто. А цяпер ад этого чорта не пазбавіцца просто фізічна. Вот. І час быў страчаны, і, конечно, і потым пачаліся працэсы этой русіфікацыі і адмовы ад беларускага грунта, і культура ў заняпад урэшце вось прыйшла. І, конечно, просто наступным пакаленням будзе цяжэй усё гэта зноў аднаўляць. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается демократию. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, з вами Зміцер Лукашук, а маім госцем сёння будзе, можна лічыць, што такое кумаўство і карупцыя, таму што мой даўні сябар, мой аднакурснік, мой калега, журналіст і былы палітвязень Ігор Карней. Прывітанне, Ігор. Прывітанне, Зміцер. Мне, дарэчы, будзе вельмі цікава ўсё ж таки дадаць да абмеркавання, да пошукаў і фармулявання нашай нацыянальнай ідэі вось гэты турэмны зонаўскі каларыт, калі ён увогуле сюды патрапляе. Але давай ведаеш, з чаго пачнем. Ты ўсё ж таки чалавек дасведчаны. Як ты лічыш? Скажи мне, калега калегу, ці не глупствам я займаюся, шукаючы ці спрабуючы са сваімі гасцямі неяк сфармуляваць нацыянальную ідэю? Не, кожны нешта шукае. Шукаюць нафту, шукаюць золата, шукаюць іншыя там карысныя і патрэбныя рэчы. Нацыянальную ідэю трэба шукаць, асабліва ў беларускім выпадку, дзе яна крыху размытая. На жаль, і знешнімі фактарамі і доўгімі акупацыямі, што тут ужо казаць, і тым, што замянялася насельніцтва і вынішчалася, і цяпер вось, ёсць тэрыторыя, а з ідэяй, як паказвае досвед, не вельмі ўсё добра. І таму не страціць, галоўнае, што вось гэтыя сляды, каб там пяском не засыпала, там ветрам не развеяла, а каб яны все-таки гэты адбітак заставаўся і для пакаленняў нашых. Тут трывожная сітуацыя, што зараз вялікі адток, асабліва вось маладых, такіх прасунутых людзей, якія маглі б гэты сцяг падняць і панесці далей. На жаль, вось эта маргіналізацыя насельніцтва, яна не татальная, таму што многія людзі, яны ж, напрыклад, пасля таго ж пераломна, скажем так, 20-го году людзі засталіся, матэрыял гэта ёсць. Ён просто чакае моманту, каб паўстаць, як той Фенікс, і зноў заявіць пра сябе. Таму гэта вось палітыка на штыках, яна не новая. Это ж не першы раз, калі волю народа стараліся так прыбіць менавіта сілай. Калі спрыяльныя ўмовы вяртаюцца і людзі як тая травінка праз асфальт пралазіць, так і людзі таксама пачынаюць вяртацца да сваіх каранёў, успамінаць, узгадваць, і все ёсць. Так што займаешся тым, чым і мае быць. Так, няма сумневу. Але паглядзім, усё ж такі, калі мы гаворым пра нейкія нацыя-будаўнічыя працэсы, то нават у нашых суседзяў, нават калі браць там цэнтральную ўсходнюю Европу, яны завершыліся там калі не 17 стагоддзя, то 18, 19, пачатак 20, самы край. У нас тут 21 стагоддзя. Все ўжо, можа, думаюць, якім там расфармулёўваць свае нацыянальныя ідэі, будуюць нейкія Еўрасаюзы, агульныя такія фармаванні, а беларусы ўсё ходзяць і нешта шукаюць. Прынамсі, я тут штурхаю іх, каб яны нешта шукаюць. А можа, ім гэта не трэба? Можа, такі шлях у беларусаў, што без некай нацыянальнай ідэі, потому что, такі шлях. Вось карыстаюцца нашай рахманасцю, што называецца, такой крыху, можа, падатлівасцю. Вось тая ж Валадарка, дзе мне давялося там 9 месяцаў прабыць, і фактычна яе там ледзь не пахаваць, таму што я выехаў з апошнім выпускам валадарскім. Это вось красавік 2024 году.
Вось она просто зачынялася фізічна, тому што ўсе гэтыя вежы ўжо нахіліліся і гатовы былі там заваліцца. І нас всіх раскідвалі ўжо ў чаканні апеляцыі бліжэй да зон. Так вось, ну, я да чаго это гавару, што ну, все прышэсці фактычна іншаземцаў на нашу зямлю, яны з чаго пачыналіся? Ну, вось той жа расійскі досвед вельмі яскравы з будаўніцтва турмаў. Ну, царква, турма, в прынцыпе, это тое, што павінна было гэтага чалавека пазбавіць памяці, мовы, культуры і так далей. Ну, калі ты пачынаеш яшчэ выступаць, вось табе ёсць стылізаваны пад замак, ну, карцер такі, дзе ты можаш там крыху сваю думку там неяк нівеляваць. Вось. Таму, ну, на жаль, так, вот знясіленыя і просто стомленыя вось гэтымі бясконцамі транзітнымі ваякамі, якія хадзілі то з захада на ўсход, то з усхода на захад і так далей. Ну і просто падпадалі пад эту раздачу. І, ну, што казаць, ну, пацярпелі, так, і, ну, можа, не зусім ўжо і наша віна, што станавіліся такімі урэшце і з капітулянскімі настроямі. Ну, і это, зноў жа, это ўжо больш тычыцца, можа, Савецкага Саюза, вось, калі там апошняе перад незалежнасцю 70 гадоў, там уже было не да нацыянальнай ідэі, там зусім іншая навязвалася ідэалогія. Ну, тыя ж вот краіны Балтыі, яны дагэтуль, дарэчы, вось, калі гаворыш нам з людзьмі, і маладыя, і старэйшыя, яны, ну, заўсёды, ну, не ўсе, конечно, розныя ёсць, ну, але у масе сваёй кажуць проста адкрыта слова акупацыя. Калі была вот савецкая акупацыя, то мы былі такія і такія. У беларусаў, на жаль, вось, ну, не такое усведамленне вот этой савецкай гісторыі. Многія ностальгуюць по той мінуўшчыне, не такой далёкай. Але вось, каб хтосьці сказаў, што была савецкая акупацыя, ну, я, напрыклад, ну, магу пачуць там ад умоўнага Зянона Пазняка і вось людзей адраджэнцаў таго часу. Але каб это было сказана, ну, некім 40-гадовым там чалавекам ці крыху маладзейшым, ну, яны ўспрымаюць гэта проста як такі вот адрэзак гісторыі. І многія скажуць, трэба, каб і помнікі ў Леніна стаялі, там, і усім гэтым крывапійцам іншым, але, ну, гэта, типа, ледзь не такое як бы згодніцкая такая пазіцыя, што, ну, вось, што было ў гісторыі, ўжо не выкрэсліш. Не паспелі, на жаль, вось ад пачатку 90-х стаць на грунт двумя нагамі, недзе так падвіслі паміж небам і зямлёй, і не развілася, вось, на жаль, тады, калі былі даволі спрыяльныя умовы і адсылкі вось да сапраўды гісторыі, а не то, што яна нібыта пачалася там у 17-м годзе, а цяпер это карэктывы зробленыя, што Беларусь ледзь з 94-го года пачалася, такая стабільная, сапраўдная, а да гэтага развалы былі, просто немагчыма было жыць. Вось, таму, ну, вось так, неяк дыбаем. І я думаю, што, ну, і не такія рэжымы, в прынцыпе, завальваліся, і, ну, не ўсё скончана, і будзе і ў нас, як бы, святло ў канцы туннеля. Святло-то будзе, і нам, як заўсёды, трэба перажыць, перачакаць, выжыць. Як это заўсёды і было? Вот як ты і праўду сказаў, там, колькі там стагоддзяў ужо праз гэтую Беларусь, то з усходу на захад, то з захаду на ўсход, усё бегалі нейкія орды, і толькі беларусам головы ляцелі, і беларусы выжывалі. І таму, вот як можа, беларуская нацыянальная ідэя у тым, каб не мець ніякай нацыянальнай ідэі, таму што гэта дазваляла выжыць, перажыць. Хто ты? Ай, ніхто, тутэйшы. Які, не, нічого не знаю, ніякай там у мяне ідэнтычнасці няма. Ці як это сказаў Павел Церашковіч, наш выдатны гісторык, што у беларусаў, як это сказаць, у іх такая ідэнтычнасць, якую яны могуць выбіраць. Вот не нарадзіўся беларусам, а нарадзіўся, і праз пэўны час ты думаеш, кім я хочу стаць, і становіцца хто палякам, хто літоўцам, хто рускім, ну а хто там ужо там по астатачнаму прынцыпу беларусам. Можа так? Ну, і ёсць такое. Ну, дарэчы, на тэрыторыі Беларусі да 20-го году, калі
ён даў вялікі такі штуршок для ідэнтыфікацыі, самаідэнтыфікацыі. Так вось я вот неяк ездзіў, таксама здзівіўся, Воранаўскі раён, ну, вот, Гарадзінскай вобласці, это ўжо на самай мяжы з Літвой, і там паводле перапісу не апошняе, а перадапошняе, по-моему. Это было адзінае месца ў краіне, дзе абарыгены, вот мясцовыя гэтыя жыхары, вызначылі сябе, ну, зусім не беларусамі. Там, карацей, статыстыка такая, 83% прызналі сябе палякамі. І толькі 18, это не беларусы, там яшчэ 17 дзялілася паміж літоўцамі, таму што это зусім побач, паміж там габрэямі, ну і беларусы там ледзь не некай меншыні. Гэта вот на тэрыторыі цяперашняй сучаснай Беларусі. Ну, правда, там палякі такія толькі з-за таго, што ходзяць у касцёл. Ну, калі ты ходзіш у касцёл, ты апрыоры паляка. Вот яны так сябе і пазіцыянуюць той і польскай мовай, ну, фактычна добра не ведаючы. Ну і таму з усім астатнім. Але ў 2020 годзе, як мне падалося, адбыліся пазітыўныя працэсы і ўжо, ну, якраз такі не тутэйшасць сыграла ўжо галоўную ролю, а менавіта вот салідарнасць. І тое, што раней сапраўды вось людзі, якія ад'язджалі за мяжу і там, ну, і заставаліся жыць. Ну, беларускіх суполак, не лічачы вось гэтых пасляваенных такіх мэтавых адыходаў, там з арміі Андерса, там яшчэ вось былі адтокі, которые, ну, людзі беглі ад бальшавізму. І тады, ну так, вот сфармаваліся гэтыя беларускія асяродкі, але усіх і трывожыла, што вось гэтыя старыя людзі, яны проста сыходзяць і на каго ж пакінуць спадчыну сваю. Таму што ўжо іх дзеці, яны, ну, былі ўжо там якім там трэцім там пакаленні, допустим, чацвёртым пакаленні, яны ўжо былі амерыканцамі, брытанцамі, аўстралійцамі, французамі, но але не беларусамі. То бок была размытая вот такая нацыянальная ідэя ўжо, ну, да максімуму. Але вось пасля 2020 году усе людзі, якія вымушана з'ехалі, якія таксама па ўсім белым свеце там разбрыліся, упершыню, напэўна, вось гэта новая генерацыя, якая асацыявала сябе менавіта з беларусамі. Не з рускімі традыцыйна, дзе яны там у большай частцы на Брайтон-Біч нам расплываліся, не з украінцамі нават, якімі сімпатызавалі, а зараз пасля 2022 году, ну, і такой значнай ступені сімпатызуюць і падтрымліваюць, але ж, ну, беларусы і украінцы все-таки не адно і тое ж. І вось вялікая сіла вот этого 20-го года ў тым, што падштурхнуў людзьмі звацца ў літаральным сэнсе, беларусамі звацца. І гэта, ну, вельмі важна, таму што вось гэтыя суполкі, якія, ну, я не бяру вот гэтыя самыя вялікія кангламерацыі, вось літоўскую, польскую, там, дзе найбольш беларусаў. В Украіне ўжо няма, і не хутка, напэўна, з'явіцца. Але вось у Штатах, допустим, людзі, шмат вось такіх суполак беларускіх, яны рэальна дапамагаюць. Ну, дапамагалі на першым часе, калі яшчэ не было вось такое пераследу масіравана. Вось і рабочым рухам асобна дапамагалі, і проста некім сектаральным такім ўжо суполкам так сама дапамагалі. І яны, ну, асэнсавана называлі і лічылі сябе менавіта беларусамі. І вось эта беларуская салідарнасць, яна, ну, была такім адкрыццём нават для ўсяго свету. Калі была ўвага яшчэ такая, ну, вялікая і магутная, калі Святлана Ціхановская шмат ездзіла, калі было прадстаўнікоў вось у выгнанні на даволі высокім узроўні, прымалі іх па інстытуцыях і еўрапейскіх, і заакеанскіх. Таму плён ёсць. І, ну, ўжо нельга так ставіць пытанне, што беларусаў няма сваёй мэты і сваёй, ну, вот это крыжовага шляху, які трэба прайсці. Ён ёсць, і ён вымалёўваецца. Ну, пакуль ён, на жаль, з эпіцэнтрам не ў самой Беларусі, а больш па перыметры. І нават вельмі далёкім перыметры, па дальняй дузе, як кажа, так ён яго расплёскала. Ну, але нешта будзе, таму што я ж кажу, што вось гэтая асноўная маса, якая удзельнічала у гэтых хаджэннях па Менску, па абласных цэнтрах, па маленькіх гарадах, дзе ніколі ў жыцці не хадзілі,
ні за якім рэжымам, ні за савецкім, ні за царскім, ні за польскім. Вось у 20-м годзе хадзілі па мікраскапічных нейкіх там гарадах, вёсках там і так далей. І яны, гэтыя людзі засталіся. Да. Яны цяпер проста у стане такой вымушанай паўзы, таму што ну, рэпрэсіўны рэжым, ён аднолькавы фактычна для ўсіх куткоў свету. Калі ўсё на штыках, ўсё на гвалце, на рэпрэсіях і так далей. Але калі будуць адпушчаныя крыху возятыя лейцы, то, в прынцыпе, ўсё павінна вярнуцца на свае гэтыя шляхі. Ну, на жаль, чаго шкада, конечно, страчана часу, бо за гэта вось адрэзак з мовай, там катастрафічныя пераўтварэнні проста адбываюцца, і, ну, і ўсё менш і менш, і на такім дзяржаўным узроўні ўсё больше прэсінг. І культура падмяняецца вось усходняй выключна, і традыцыі забываюцца. Ну, на жаль, да. Я вот зоны некаторыя праехаў, і вось, напрыклад, сапраўды вось падзел усходняй і заходняй Беларусі зараз вельмі выразны. Вот гэтыя людзі, якія сядзяць з Гомельскай вобласці, з Магілёўскай, там часткова з Віцебскай, яны ўсе арыентаваны на Расію. Яны ўсе там працавалі. Тут амаль ні ў кого няма працоўнага месца свайго. Гэтыя працоўныя кніжкі амаль пустыя ўжо шмат гадоў, таму што яны ездзяць на заробкі Москва, там Піцер, невялікія гарады. Ды нават проста вот некаторыя з Хоцімскага таго ж раёну пераходзяць на той бок вот этой умоўнай мяжы. Ну, яна не умоўная цяпер пасля пачатку вайны. Там ужо даволі такія сур'ёзныя праверкі. І там нават на некай пілараме, там ці проста касіць па чыгунках вот гэтыя адкосы. Гэта ўсё у іх у такі вось уже расійскі абсалютна сектаральны вот такі шлях туды. Это вот Гомель, Магілёў, вот это все яны там. Ну, а адрозна уже заходнія яны, да. Яны так ці інакш гістарычна і тэрытарыяльна блізкія ўжо да Польшы, да Літвы, і там зусім іншыя. Я выйду, я буду дальнабойшчыкам там у Польшчы, там, ці поеду ў Літву. Вот, ну, вот это у адной зоне просто вот людзі, адны і тыя ж беларусы фактычна, ну, але яны вот мысляць по-рознаму. Трэба іх просто сабраць зараз у ядро, некай зацікавіць адной, вось, што ты робіш, дзякуй, нацыянальнай ідэі, каб яны просто пачалі адчуваць сябе не васаламі справа ці злева, а менавіта нацыі. Дык тут вот пытанне-то ў тым, нават калі застаецца адкрытым пытанне, мы-то з табой побачылі, прашлі праз усе этапы, пачынаючы там з гэтых вось першых выхадаў людзей на вуліцах у канцы 80-х гадоў, і потым там 94-й год першыя выбары і рэферэндум 96-го года, і ўсе гэтыя выбары, ўсё гэтае і плошчы, і ўсё гэта мы бачылі на ўласныя вочы. І для мяне застаецца как бы невытлумачальным, ну чаму не 6-й? Чаму не 10-й? Чаму вот 20-й год рвануў людзям, вот звычайным, простым? Не тым, хто быў нейкім чынам больш ці менш, але ангажаваны ці то ў палітычную, ці то ў грамадскую, ці то ў нейкую адраджэнскую актыўнасць, а шараговым людзям недзе там у вёсках нават. Ну, мне здаецца, што вырасла просто ну, такая генерацыя новых, маладых і цікаўных. Это якія, ну, фактычна глобалісты. Яны не камплексуюць перад светам уже вялікім. Нашы бацькі і мы самі былі абмежаваныя, і ты сам памятаеш, каб выехаць у пачатку 90-х за мяжу, нават, ну, Польшу, бліжэйшую, там, Бяла-Падляскую какую-нибудь. Это колькі трэба было прыкласці намаганняў. Мало того, што ты пашпарт замежны зрабіць, потым яшчэ дазвол на выезд асобна, потым яшчэ дазвол ад этой краіны, якая цябе прыме ці не прыме. Это, ну, просто изоляцыя была тотальная. Ну, фактычна, вот, да чаго Беларусь паступова он такім архаічным сэнсе вяртаецца. Але вось гэтыя маладыя і цікаўныя людзі, яны ўжо паездзілі па свеце, ну, даволі лёгка, і свет стаў вельмі блізкім, вельмі адкрытым. Калі ўжо не трэба табе турфірма, каб ты паехаў, ну, дзесьці там да мора. Ты можаш вот просто купіць квіток і сам дабрацца лёгка і больш эканомна, і не быць прывязаным да гэтых басейнаў і санаторыяў. І вось гэта параўнанне, напэўна, мне здаецца, вот згуляла сваю такую вырашальную ролю, таму што калі людзі бачаць,
асабліва вот гэтыя маладыя, якія паездзілі ўсё, прааналізавалі, пра сябе прапусцілі, калі яны бачаць, што з тваёй краіны хочуць зрабіць зноў нейкі там канцлагер, ну натуральна гэта абурае. І калі толькі што табе зрабіў нябожчык ужо Владимир Макей візу за 35 евро, а ты не можаш выехаць, таму што табе пакідаюць адну дзірку там умоўную там у бок захаду, праз якую ты мусіш там 2 сутак шчыміцца. Ну это таксама наўрад ці да гэтага рэжыму некія сімпатыі там будзе памнажаць. І я думаю, што і сярод цяперашніх вось староннікаў там Лукашэнкі вось эта ізаляцыя, яна ну якраз таки выклікае найбольшую, напэўна, незадаволенасць. Ну і таму вось здаецца, што у авангардзе пашлі якраз людзі ну не ангажаваныя ў палітыку. Ніколі яны фактычна не займаліся гэтым. Яны і не выступалі як палітыкі, натуральна, ў 2020-м. Яны проста былі супраць таго, што ну бессаромна крадуць у іх вось будучыні. Калі вось хочуць закансерваваць краіну у некім такім утрыраваным саўку, прычым ну беспадстаўна абсалютна. Ну для чаго ствараць зноў вось гэта мінулае у цэнтры Еўропы? Ну нашы ж улады заўсёды хваляцца, што Беларусь это самы цэнтр Еўропы і паказваюць там пункты на мапе, вакол якога там усё жыццё еўрапейскае павінна ледзь не існаваць. Ну і натуральна, што народ не хоча, і Лукашенко ж сам колькі разоў крыўдзіўся, што вось гэтыя выкармленыя там левай груддзю там ці цыцкай, ўжо груба кажучы, вось гэтыя айцішнікі, чаго вам не хапала там і ўсім астатнім. Так ну сапраўды выходзяць людзі не патрабаваць там павелічэння заробку. Не было ж такіх лозунгаў нават ці яшчэ якіх-небудзь там эканамічных выгодаў. Просто ну дай развівацца ну нармальным цывілізаваным шляхам. Хопіць вот этого ж цемрашальства з закідваннем краіны. Ну зноў ну для чаго там это вот 30 гадоў незалежнасці было? Для того, каб зноў адкаціцца на 50 гадоў, ізалявацца, каб самалёты не ляталі там на захад, цягнікі не хадзілі. Ну это ж такого няма нідзе ў свеце ўжо. Ну не лічачы Расію, якая в прынцыпе яны перадаюць адзін аднаму эту эстафетную эту палку, і гэтай палкай потым лупцуюць сваіх жа людзей. Вось, ну, эксперыменты праводзяць, у каго ўдала атрымалася, то і пераймае гэты досвед. Вось. Тут я, дарэчы, што вот, можа цікава будзе на зноў жа этом нявольніцкім сваім досведзе, што я знайшоў і быў вельмі здзіўлены. Сядзіць вельмі шмат, як яны называюць, ліц цыганскай нацыянальнасці. Вельмі шмат. Я ну раней уяўляў ну цыганоў толькі на вакзалах. Ну вот ходзяць там жанчынкі з гэтымі дзецьмі, ну і спрабуюць сябе, ну і так ці інакш як бы пагадаць. Пагадаць з вялікай стратай для тваёй кішэні. Вось. Но а я а дзе ж мужыкі ў гэты час, калі там дзеўкі, цёткі і дзеці малыя ходзяць па вакзалах. А мужыкі-то сядзяць, прычым вялізнымі масамі. Я просто быў у шоку, колькі іх шмат. Ну іх там ну, на сотні ідзе лік. І ну, в основном это вот махляры і наркоманы. Ну, не наркоманы самі, а вось менавіта збыт. В основном гандляры, скажем так. І вельмі шмат. В основном вот эти два артыкулы, ёсць там, конечно, розныя, но вось такія эканамічныя, скажем, ну, спосаб заробку. Дзесьці кагосьці там падманулі, дзесьці кагосьці кінулі, укралі там, ну, ці барыжылі вот этой наркотой. Але што просто увяло у такі эмацыйны, нават станоўчы ступар, што яны ўсе трымаюцца найперш разам, стараюцца быць адзін аднаму карысным, таму што камусьці там прыходзіць некая дапамога, камусьці не прыходзіць, у кагосьці ёсць грошы, на рахунку няма. І яны вось так это размяркоўваюць, і ніхто не забыт, нішто не забыта у літаральным сэнсе. Яны суіснуюць вот этой сваёй ну, калоніі такой у калоніі, ну, нават раскіданыя па розных атрадах. Ну для этого не мае ніякага значэння, што ты адзін там сядзіць у адным атрадзе, другі там у 5-м, трэці ў 17-м. І што самае цікавае, яны ўсе гавораць на сваёй раманскай мове.
все ведаюць, маладыя, старыя, там сярэднія, усе гавораць, усе нейкія традыцыі там, пры тым, што палова непісьменных, палова не могуць напісаць лісты, мы вот аднаму дапамагалі пастаянна пісаць, таму што не ўмее, ён там нават не памятае, ці хадзіў на школу, таму што у дзяцінстве нібыта хадзіў, але не памятаю, калі ўжо кінуў у другім класе ці ў першым уже. І пры тым, што у іх жа такое пісьменства, пісьменнасці няма такой упарадкаванай. Але вусная вот эта мова ёсць, і яны ўсе гавораць, адзін аднаго разумеюць, і вось гэта нейкім чынам, нейкім чароўным перадаецца. Вось гэта нацыянальная ідэя раскідана народа, этнаса, вот этого просто такімі аскепкамі па ўсім свеце. І вось у Беларусі, я калі у Мазыры быў, там шмат гэтых мясцовых, там на радзіме Юрыя Захаранкі якраз так, гэта ж ён адкуль у нас карацей, вось потым успомню. Шмат, у Гомельскай вобласці шмат якраз цыганоў, і яны вось такой проста масавая з'ява, я проста быў здзіўлены. І вось у іх вось гэта разуменне таго, што яны асобны этнас, яны нідзе ні з кім не размыліся, не асіміляваліся. Васілевічы, вспомню, вот вельмі вялікая такая калонія цыганская у Васілевічах. І, в прынцыпе, ўсюды. І з Бабруйскай былі, і з Гомеля самога, і там, і з Магілёва. І вось што для мяне было дзіўна, людзі, не маючы пісьменства свайго, сродкаў інфармацыі, нават такой зразумелай ідэі, што ў іх там заўтра, паслязаўтра. Вось гэта проста прыклад для беларусаў у тым сэнсе, што нават у нас-то ёсць і дзяржава, і хай яна там пакуль лічыць нас сваімі ворагамі, тым не менш па нараджэнні там мы ж все роўна з імі у адным этом флаконе, што называецца. І вось это прыклад таго, што размытая, расцярушаная нацыя можа на сваіх этнічных вот этих падмурках выжываць, развівацца і супрацьстаяць спробам такой вымушанай асіміляцыі у такім, я б сказаў, несяброўскім асяродку, таму што стаўленне да цыганоў у адміністрацыі, напрыклад, яно вельмі перадузятае таксама, як і да палітычных. Калі выклікаюць на некую камісію, там, ці проста, некія ёсць такія спісы вывешваюць, там, у штаб мусіць прыйсці такі, пішуць прафулік нумар 10, напрыклад, Карней. А следам пішуць сам прозвішча іншага чалавека і побач ставяць цыган. То бок, гэта ж таксама не вельмі у 21 стагоддзі это адразу успрымаецца, як такая перадузятасць. Слухай, але калі шыкоўная гісторыя пра цыган, асабліва пра іх падмурах этнічнасці, на якім яны стаяць і за які трымаюцца, і які ім дазваляе неяк там выжываць і неяк сябе ідэнтыфікаваць, а ў беларусаў жа з іншага боку гэты падмурак, нібыта ён ёсць, але яны з яго сышлі, яны за яго не трымаюцца, яны ад яго свядома, на адрозненне ад тых жа самых цыганоў, адмаўляюцца. Яны, надо уже как бы по-человечески, по-городскому говорить на человеческом языке, а не вот это вот все. То есть, як это? Вельмі вялікая замяшальнасць насельніцтва, наколькі я магу меркаваць. Я магу таксама зрабіць такі невялікі паралелі. Вось удалося ў 19 годзе з дапамогай праваабаронцаў пабываць у Крыме, ужо акупаваным, але мы ўсё рабілі як бы па правілах з украінскага боку. Пераходзілі, натуральна, хавалі, што мы журналісты, што проста, так зручней, што там едзем да сяброў, там сваякоў і так далей. І нам тады проста давалі такую статыстыку. Напрыклад, Севастополь, это горад, дзе без таго ён уже быў асавечаны і русіфікаваны, так там каля этого Севастополя старога пабудавалі яшчэ адзін Севастополь фактычна, такіх жа памераў. То было там недзе 350 тысяч чалавек агулам, да расійскай акупацыі, анексіі жыло, стала недзе пад 700 тысяч. І эта іншая палова, яна ўся была сібірская. Вось толькі з Хабаровскага краю
было вакансій прапанавана десяткі тысяч, некалькі десяткаў тысяч фактычна толькі з Хабаровскага краю прыехалі, з іншых там гэтых рэгіёнаў далёкіх. Но это ж для іх, конечно, это паляпшэнне ўзроўню якасці жыцця, таму што яны з свайго бездарожжа, са сваёй глухамані, дзе толькі верталётамі кудысьці можа даехаць, яны перамяшаюцца там летнія субтропікі нейкія, і там да мора, у цёплы клімат. Ну, конечно, і усе з задавальненнем ехалі туды. І там пасля таго, як вось украінскае насельніцтва так ці інакш было выціснутае, татараў таксама просто выдварылі, каго не выдварылі, того пасадзілі. І вось адбылося просто элементарная, штучная такое падмена аднаго этнасу іншым. У нейкім сэнсе беларусы ў гэтым плане таксама падобныя, таму што вот колькі тых войнаў было, і вось і першая сусветная, ўжо нават за апошняе стагоддзе. Першая сусветная, калі была вельмі вялікая вымушаная эвакуацыя, па-першае, і у Сібір далёка, дарэчы, чамусьці такая манера, калі ўжо вывозяць, то ўжо вывозяць аж туды, там, да Байкала, а то і далей. І, натуральна, у тыя часы было больш складана вярнуцца, і проста людзі заставаліся. З маіх родных смаргоняў, якія на той момант былі там 15-тысячнымі, вярнулася 140 чалавек пасля гэтых пазіцыйных усіх баёў. Астатнія ўсе расцярушыліся зноў жа па ўсіх гэтых бескрайніх і тых расійскіх прасторах. Пасля другой сусветнай вайны тое самае, там увогуле было проста вынішчэнне насельніцтва. І пасля вайны Беларусь заўсёды лічылася такім краем благадатным для тых жа расейцаў, якія з задавальненнем сюды ехалі і займалі і ключавыя пасады там функцыянераў, і на іншыя ехалі. Карацей, просто так ці інакш паступова вот это беларускія страты, яны кампенсоўваліся за кошт прытоку іншых людзей, якія, не сказаць, каб станавіліся такімі ўжо калі-небудзь патрыётамі. Вот адзінкавыя выпадкі, калі быў такі ўжо забыты, можа, малады не памяцю, Владзімір Кармілкін, фіксатар, можна сказаць, нашай незалежнасці ў 90-х годах, нараджэння з Расіі. І многія там, да, которые і нарадзіліся, і потым пераязджалі сюды, яны, бальшыня абсалютна была просто такімі асаднікамі. У тым сэнсе, што штучна іх перакінулі, ім тут падабалася, нармальна, забеспячэнне добрае, эканамічна жылі нармальна, на што ім там ламаць галаву, дурыць сабе некай нацыянальнай ідэі. Вот, тым больш, што хто ж думаў, што гэта БССР калі-небудзь разваліцца. Будавалі ж на вякі, ідэалогія была такая, што не то, што разваліцца, это ж трэба было увесь свет захапіць, каб была ўсюды камуністычная ідэалогія, вот это панавала. І, якраз тое, што там у канцы 80-х маладыя адраджэнцы ўжо узяліся за культурніцкія праекты, і талакоўцы, і майстроўня, і іншае. Вось гэта была, да, ўжо тады. Але тады ўжо быў Савецкі Саюз слабы, і тады можна было якраз такі такой самадзейнасцю займацца, і многія вось ужо працэсы, якія ў пачатку 90-х адбыліся, на падмурку якраз закладзеным у сярэдзіне 80-х, і вось гэта быў якраз такі штуршок новай нацыянальнай ідэі. І, дарэчы, што адметна, што не запатрабавалася вялізная колькасць мас у гэтым задзейнічаных. Было, фактычна, там дзесяткі чалавек, якія так ці інакш акунуліся, прасоўвалі эту ідэю, піарылі, распаўсюджвалі, і гэтага было дастаткова, каб потым арганізаваць аднадумцаў і, в прынцыпе, выраўліць на некую больш-менш уцямную, зразумелую нацыянальную ідэю, якая вось і аформілася ўрэшце ў Беларускім народным фронце і ў пазнейшых праектах, і партыйных, у тым ліку, і грамадскіх аб'яднанняў. Так што не трэба, каб было сапраўды тысячы, там, мільёнаў, каб падняць на паверхню тое, што, як цяпер падаецца, крыху страчана. Яно, можа, крыху проста пастаўлена на паўзу, але немагчыма знішчыць тое, калі, што
што можа такім самнамбулай такой просто некаторы час перачакаць удалых і такіх прымальных часоў. Слухай, вот добра, што ты ўзгадаў і майстэрню, іншыя, і вот так хвалі гэтыя адраджэнскія ўздымаліся. Некалькі такіх прыкладаў, каб праілюстраваць пытанне, якое я хочу табе задаць. Дзесьці у 19 годзе, это вот толькі-толькі пачалася наша вот этая праграма, там паўгады яна праіснавала, я вырашыў запрасіць на размову такога былога дэпутата Верховнага Савета Законнікова. Вот, я ему позвонил, кажу, что вот у нас тут есть такая программа, ці не хочете вы прийти, да поразважать, поформулявать. Он говорит, не пойду. Я кажу, а чему вам не цікава такая тема? Что ты мне мозги пудришь? Мы давно это все уже расклали, поразважали и сформулявали. Кажу, калі? Кажу, у концы 80-х годов, початку 90-х. Мы все это уже рабілі, это все зроблено, это все есть. Кажу, выбачайте, где яно есть? У нацыянальнай бібліятэцы. Усе дакументы, ўсё ёсць, усё ў прэсе было, ідзі і ўсё, і можна знайсці. Я кажу, не, ну вы ж разумееце, часы змяніліся, пакаленні змяніліся, трэба там вот па новай, як людзі гэтыя даведаюцца, хай ідуць у бібліятэку і чытаюць. З аднаго боку. З другого боку, калі вот 20-й год узгадывалі, прачнулася там, вот это, як яны самі себе называюць, неафіты, і якія сказалі, мы не знаем, что там было до нас, якія там БНФ, якія там, што там яшчэ, ну, нешта пазняка, чулі яшчэ дзесьці, а астатняе, што там рабілася? Мы зараз зробім, мы ведаем як, з нуля ўсё зробім. Мы сказалі, дык досведам нашым скарыстаць, нічого не знаем. Ні досведа ваша, мы нічого не чулі, нічого не ведаем, і ведаць не хочам, мы тут зараз з нуля. Это как бы политика. Одна молодая поэтесса мне рассказывала, как говорит, калі я вучылася и как бы вучила там літаратуру, кажа, мы ведалі там вот наших класікаў, там Купалу, Коласа, Богдановича, все такое, а потым калі каснулася, что так, а паміж Купалай Коласам і там, умоўна кажучы, там Барадуліным і з намі маладымі сучаснымі паэтамі ёсць жа яшчэ там і Разанаў, ёсць яшчэ там нейкія літаратары, там Бахарэвіч, там Хаданович, там яшчэ хтосьці. Кажа, а мы іх не ведалі. Мы іх нічога не ведалі, таму што перарванасць пакаленняў. Той, хто будаваў майстэрню, яны, як мне расказваў Вячорка, Вінцук, слаба ведалі, што нам насам... То есть былі нейкія там нейкія адарваныя такія разрозненыя пра тое, што там было ў 30-х годах, што там было яшчэ, але мала інфармацыі. І так паўсюль. Там, скажем, 19 стагоддзя, там пачатак 20 стагоддзя нешта робяць, потым задушваюць, праходзіць там 10, 20, 30, 40 гадоў новая хваля, якая не ведае пра папярэднія. Наколькі гэта ўплывае на тое, што вот мы ў такім стане, як ёсць? І ці ты адчуваеш гэтую перарванасць-то? Ну, перарванасць ёсць, безумоўна. Асабліва, конечно, вот за часамі Савецкага Саюзу. Ну, гэта была просто колоссальная страта усяго, і закрытасць этому спрыяла самого рэжыму. Вось пра расстраляных літаратараў, пра просто за забітую інтэлігенцыю. Ну, хто там што мог, нават калі ведаў, што перадаць там іншым пакаленням? Нічога. Таму што панавалі тыя ж самыя страх, і страх і засцярога просто за сваю будучыню, за сябе, там, за іншых. І таму, уже потым за незалежнасцю пачалі падымаць вот гэтыя архівы, страчаныя вот гэтыя звенні ў самім ланцугу, вот гэтым лагічным. І, на жаль, так яно і было, і як это ўсё кампенсаваць, даволі цяжка. Тут, можа, крыху няма такой самапавагі. Я вось, што таксама, можа, такія некаторыя прыклады маленькія. Вось я быў калі ў Манголіі, мы з табой яшчэ неяк там перапісвались, ты говорю, куды тебе занесла там, што там рабіць? Так вот, што мяне здзівіла, кніжныя крамы. Там у іх 3 мільёны чалавек у этой Манголіі. Просто некія грандыёзных памераў гэтыя крамы. У іх столькі літаратараў,
ну просто нам і не снілася, як кажуць. І яны ўсе выходзяць на сваіх мовах. Ну, мало того, што яны там перакладаюць усю літаратуру, некая аказалася чытаючая нацыя вельмі. Перакладаюць усю эту класіку на мангольскую мову, і ну, не то, што як мы там карыстаемся там эксмок какой-нибудь там натыражавала там мільённымі этими накладамі кого-нибудь, і мы уже читаем. А монголы сябе выдаюць у таких, ну, это натуральна не высокая там тиражнасць, але тым не менш у іх пакаленні вот это яны неяк захоўваюцца там ад старых там да маладзейшых і прамежкавых, у якія ты кажаш у нас страчаныя цэлымі пластамі і прозвішчамі. І вось гэтая нацыя сябе паважае, таму што яна паважае сваіх аўтараў, ну, сваіх ну, нестандартных людзей, у якіх ёсць пачуццё слова, пачуццё адказнасці там перад будучымі пакаленнямі, яны таксама як фіксатары гэтай хронікі, но але там крыху іншая сітуацыя. Я ўжо недавно некаму там нагадваў, што вельмі паказальна, што ў цэнтры Улан-Батара стаіць помнік ахвярам камуністычнага рэжыму. Не сказаць, што Манголія такая ўжо дэмакратычная, але яна разумее вот гэтыя працэсы. На ўскрайку знаходзіцца у атачэнні вялікіх імперый, там расійскіх і кітайскай, но тым не менш яны сваю вось ідэнтычнасць стараюцца захоўваць і працягваюць яе, ну, так надалей. А у нас, вот, на жаль, да. Ну і найперш это вельмі магутны ўплыў все-таки вось Расіі. Это просто неверагодна. Я вось калі быў зараз, ну, про якія там творы Бахарэвіча, там ці Хадановіча, ці іншых маладых італьянамітах гаварыць, калі кожны вечар, ну, вось так, для развлекухі, як кажуць, уключаюць унутранае радыё. Па ўнутраным радыё я просто быў у шоку, оказывается, ёсць вялізная субкультура рэп, ну, але мацерны. То бок для звязкі, для сэнсу, там, ну, яны ж цэлыя там паэмы пішуць, эти рэперы. І там все маць-перамаць. І гэта вот, это, ну, расійскія гурты. І яны вот навязваюць гэту сваю культуру. І, ну, просто слухаеш і дзіву даешся. Ну, найперш, дайце вы хаця бы тады ўжо класіку какой-нибудь там, хоть советская рока там, ці што-нибудь, ну, калі вы хочаце менавіта ўжо там эту расейшчыну навязваць. Ну, але вот прапагандаваць такое, і это народ, ну, як бы ўспрымае так нормально. Ну, нема такого здзіўлення, ну, яно нема таму, што мова адміністрацыі, там, это кантралёраў, кіраўнікоў, зэкаў, больше не сваю, яна таксама мацерная. Ну, і таму, ну, конечно, страчана, і ўплыў-то ёсць. Мы живем, на жаль, у такой інфармацыйнай павесцы, гэтым парадку дня Расіі, і, ну, можа, зараз яно будзе крыху аслабіваць, спадзяюся, з тымі непоспехамі на фронте, на фронтах, вот, і што эта Расія бесконца развязвае. Чым больш яна будзе аслабіваць, тым больш будзе зноў жа ўплыў на Беларусь, на нас, на ўсіх, і тады паўстануць забытыя літаратары, і іх творы, ну, будуць запатрабаваныя, таму што пакуль будзе эта экспансія чужой культуры, ну, на сваю магутнай, прычым яно вялікая, просто яна забівае сваімі аб'ёмамі ўсё тут. Колькі б наш Альгерд Бахарэвіч не напісаў «Сабак Европы», заўсёды знойдзецца маса ягоных апанентаў, якія там напішуць вот этих крымінальных ментовскіх раманаў, і якія будуць чытацца таксама, таму што там усё зразумела, а тут жа трэба думаць. Слухай, ну, ты быў, як і я, у 20-м годзе у Беларусі, ты бачыў ўсё, што там адбывалася, ты, можа, і прысутнічаў і бачыў гэтыя дваровыя сустрэчы, якія ладзіліся па ўсіх гарадах, па ўсіх раёнах, і мне было просто шакавальна і прыемна бачыць, як беларусы адкрывалі для сябе ўсё сваё.
такі, вау, слухаючы гісторыкаў, так мы, оказывается, не толькі у лапцях там где-то праз вякі, праз стагоддзі крыўду там некуды сваю пёрлі, мы яшчэ маглі падоршай гэтым-то настучаць, так мы ж вот малайцы, яны открывалі для сябе тых же самых літаратараў, Бахарэвіча, там Ганну Северынец. Женщина, представьтесь! Ганна Северынец. Хорошо все рассказали, буду читать ваши книги. Я уже не кажу про музыку, там про рокеров. Лявон Вольскі, «Тры чарапахі», да гэта ж гімн рэвалюцыі, а то, што Лявон Вольскі ўжо 25 гадоў гэтыя «Тры чарапахі» лупіць, так для іх это вау. Тэатры там адкрывалі для сябе Купалаўскі, які на адным і тым жа месцы ўжо больш за 100 гадоў стаіць, і ўсё астатняе. І тады людзі, якія прыходзілі да мяне ў студыю на хвалі гэтых падзеяў, разважалі пра гэта і казалі: «Ты бачыш, якія змены, як беларусы адкрываюць для сябе сваё, як ім гэта ў кайф, пасту не вернуць назад, не заціснуць у цюбік». Вот калі паглядзець на сёння па выніку гэтых рэпрэсій, гэтых 5 гадоў, праз якія прайшла беларускае грамадства, як ты думаеш, не заціснуць? Вот наколькі гэтыя змены у беларускім грамадстве, яны, як казалі тады ў 20-21 нават годзе, незваротныя? Ой, можа да месца, ну, таксама крыху адысці ад тэмы. Была такая ідэя у доктара гістарычных навук Леаніда Лыча зрабіць такую рэзервацыю для мільёна беларусаў, якія свядомыя, якія разумеюць, дзеля чаго яны жывуць, сваю ідэнтычнасць, ну, як бы такая. Ну, это, конечно, это тэорыя, і яна такая фантасмагарычная, і ну, наўрад ці яна калі-небудзь рэалізавалася, потому што другой Беларусі у нас няма, дзе можна эксперыментаваць. Але ў ягоныя раскладкі гэта у нейкім сэнсе укладваецца. Вось это наша сітуацыя 2020 года. Таму што, ну, так вот актыўна, сапраўды, недзе свядома і асэнсавана выходзіла на вуліцу, ну, да, нават калі гэта было 10%, ну, это якраз той залаты мільён, пра які гаварыў і марыў Леанід Лыч. І каб гэтых вот людзей, умоўна кажучы, вот пасяліць на адной тэрыторыі, і он гатовы нават быў угарадзіць это плотам, зрабіць такую свядомую рэзервацыю, але каб это быў, ну, такі вот з беларускім духам, ну, тэрытарыяльны такі, нават як выспа такой. Ну, гэта я кажу, што ўсё мары і фантазіі. Ну, але тым не менш, вось гэты мільён умоўны, ён ёсць, ён застаўся, і яму патрэбен, ну, выхад для рэалізацыі у той ці іншай ступені. Ну, пакуль проста гэтыя людзі не могуць заявіць пра сябе у самой Беларусі. Але вось, як ты кажаш, яны, не ведаючы, што Лявон Вольскі 25 гадоў спявае гэтыя «Тры чарапахі», што у Бахарэвіча там кіпа гэтых цікавых і нечаканых кніжак і разважанні філосафаў нашых. Ну, то шмат сапраўды, хто адкрыў для сябе Беларусь, жывучы ў Беларусі перад гэтым доўгі час. І не цікавячыся ніякімі працэсамі. Але гэта той выпадак, калі хай сабе постфактум, але даходзяць да разумення самой Беларусі і саміх вот этих працэсаў, якія непазбежна, ну, павінны прывесці эту Беларусь у цывілізаваны стан. Ну, можна спрабаваць так. Я думаю, што тут вот эту пасту спрабуюць засунуць менавіта тыя, хто зараз кіруе Беларусі. Яны хочуць засунуць вот гэтыя 30-гадовыя пераўтварэнні, якія ў свядомасці, ў мазгах людзей пачалі ўжо адбывацца, засунуць назад у эту бесславесную масу, каб ператварыць у зноў жа гэтых саўковых зомбі, якія не могуць нічога сказаць супраць улады. Пакуль у іх это нібыта атрымліваецца. Але, ну, і самі вот гэтыя памагатыя рэжыма, яны, ну, наўрад ці ў вялікім захапленні таго, што так ці інакш у ролі ізгояў. Ну, нікому не хочацца быць вот чалавекам, якога не жадаюць бачыць у бліжэйшых там за граніцах.
які хоча паехаць там на Балтыйскае мора, там раней ездзіў можа ў Крым, цяпер он нікуды не можа паехаць. Ну так, прыгожа на Нарачы, прыгожа на Браславах, ну але ж хочацца і свет паглядзець таксама. А ехаць у Расею, там дзе зараз не ходзяць чыгункі, не летаюць самалёты, ну таксама не варыянт. І вось гэта спроба засунуць эту пасту назад у цюбік, менавіта ў савецкі. Нават это ўжо не цюбік, а это ўжо хай успомняць, што я яшчэ застаў, і ты можа таксама, што не было яшчэ зубной пасты, быў парашок зубны, калі эту эмаль просто на раз ён мог это здёрць, я яшчэ ў войску нават гэтым парашком чысціў зубы. І вяртанне туды, ну так, яно можа быць у нейкіх там таких тэарэтычных разважаннях бабулек, там якіх 80-90-гадовых там ці дзядулек, ці нейкіх адстаўнікоў КДБшнікаў там ці вайскоўцаў, якім было добра і ў Савецкім Саюзе. Але ж яны не згадваюць, што на прылаўку ляжала адна эта сіняя курыца з лапамі і з грэбнем з галавой, якую трэба было яшчэ, прыйшоўшы да хаты, абсмаліць на газавай пліце, таму што яна была як это дзікабраз, тырчэла яе там усё ва ўсе бакі. Вось. Яны ж, ну, проста нейкія такія рамантычныя ўспаміны ёсць, а насамрэч тыдня вяртання ў Савецкі Саюз, да гэтых чэргаў, да лівернай калбасы, да чаго там, ну просто да прымітывізму ў існаванні, здаецца, што хапіла бы, пабачыўшы і паглядзеўшы вось цяперашняя паліцыя тых крамаў і так далей. Таму наўрад ці удасца это ў цывілізацыйным такім сэнсе вярнуць назад. Ну, хаця спробы мы это і бачым. Ну, на жаль, Лукашенко, кажучы пра словы, што ўсё лучшае возьмем там і аставім из Савецкага Саюза, сам ужо ўспрымае вельмі літаральна, таму што для яго галоўнае, каб не было альтэрнатыўнае меркаванне, каб не было іншадумства, і гэта вот, напэўна, першае, што ён хоча прыцягнуць ўжо ў незалежнасць менавіта з той саўковай гісторыі. Слухай, вот калі ўзгадаць, Зміцер Дашкевіч мне не адзін раз сказаў пра тое, што мы як нацыя не пераасэнсавалі свой трагічны досвед камуністычных рэпрэсій 30-х гадоў, вот курапат і ўсё астатняе, і таму маем тое, што маем у выглядзе Лукашэнкі і яго рэжыму. Святлана Алексіевіч расказвае пра чырвонага чалавека, якога мы як грамадства так і не выціснулі да канца з сябе. А тут у нас уже лукашызма яшчэ, апроч чырвонага чалавека, яшчэ лукашысцкага чалавека напіхалі ўнутр беларускай супольнасці і ў ментальнасць. А зараз яшчэ і рэпрэсіі. Колькі десяткаў тысяч чалавек прайшло праз катаванні, праз турмы, праз усё астатняе. То есть мы траўмаваная нацыя. Што нам зараз пра нейкія дэмакраты, пра нейкія там касмічныя там палёты, пра нейкія там вобразы новай Беларусі думаць? Нам можа пра кушетку псіхолага найперш трэба думаць, як нацыі, каб нацыю ўсю пакласці і нешта траўмаванасці тую. А ці можа быць вот траўмаванай нацыі і не трэба задумвацца пра нейкія высокія нейкія матэрыі нацыянальнай ідэнтычнасці? Ну, на жаль, час быў страчаны менавіта вось сама пачатку 90-х, калі трэба было сапраўды там і па гарачых слядах яшчэ і трыбунал рабіць, і, в прынцыпе, расставіць все кропкі гістарычна, што мы асуджаем, у які бок рухаемся. Ну, але ж здавалася, што вось яна, воля, свабода ўжо ў руках нашых, і ну, чаго можна, ну, в прынцыпе, засцерагацца. Ну, наўрад ці нават у нейкіх там такіх самых фантастычных думках можна было ўявіць, што на фоне вот той шалёнай просто актыўнасці, якая была ў пачатку 90-х, калі кожны дзень там нейкія крамы адкрываліся, калі узнікалі там фінансавыя кампаніі нейкія, калі, да, там была і злачыннасць, але былі там культурныя мерапрыемствы всялякія, вот эти ўсе рок-каранацыі, калі пашло. Ну, это ж просто было нешта неверагоднае. І здавалася, а што ж, калі такімі тэмпамі вось зараз пачалося, што будзе гадоў там праз 20, праз 30, а праз 30 тупік, просто цывілізацыйны тупік, і прычым цяпер невядома, як за тупіка развярнуцца. Ну, на жаль, да, што маем, то маем. Ну, але, ну, самазаспакаенне, ну, такое вымушанае, ну, ні да чаго не прывядзе, таму што
можна капітуляваць і толькі горш зрабіць. Ну і далей адгароджвацца, дэградаваць і в прынцыпе загубіць тую Беларусь, тому што ну што той Расіі, тут фактычна ў Беларусь зараз прыйдзі, памяняй сцягі і ўсё, там без адзінага патрона рабі што хочаш з этой краіны. Ну пакуль Расіі Беларусь патрэбна проста як лішні голас у якіх-небудзь арганізацыях, там у НАТО, там на права вета, што-небудзь лішняя такая галасавая падтрымка, просто буферная зона. А так, по вялікаму рахунку, даўно ўжо, напэўна, маглі яны там сваю вот эту шалёную ідэю Украіны реалізаваць у Беларусі. І вяліка супраціву вам уже так і трэба. Не, адзін народ, що ж, браці. Да, ну вот, таму што, ну, нават цяжка сказаць, таму што можна было там у 90-х гаварыць, вот, трэба было тады паспяваць все гэта узаконіць, там, зусім узаконіць, там, да гістарычных каштоўнасцяў і сцяг, і герб, і гімн тады просто, але ж казали, ну, тады падавалася столькі часу наперадзе, куды спяшацца, трэба ўжо грунтоўна ўсё зрабіць, каб было прыгожанька і для ўсяго свету, каб было прымальна і так далей. Ну, недооцанілі, таму што, ну, сапраўды, напэўна, каб у той час паставілі на Кебіча, а чо, ну, напэўна, просто Кебіч уже ўсіх вот тут высядзеў і галасавалі не столькі за Лукашенко, колькі проціў Кебіча. Потому что, ну, да чырвоны дырэктар, это ён ужо выклікаў вот эти пратэстоўцаў, вот эти маршы рабочих. Ну, хто там за яго мог абсолютно? Ну, он просто быў чалавек з мінулага. І, ну, просто ён людзям не патрэбны быў. А это, як з табакеркі, это выскачыў. Ну, і так перацягнуў на сябе некую увагу просто. А цяпер ад этого чорта, ну, не пазбавіцца просто фізічна. Вот. І час быў страчаны, і, конечно, і потым пачаліся працэсы этой русіфікацыі і адмовы ад беларускага грунта, і культура ў заняпад урэшце вось прыйшла. І, ну, конечно, просто наступным пакаленням будзе цяжэй усё гэта зноў аднаўляць. А ці трэба аднаўляць? Ну, от глядзі, трансатлантычныя карпорацыі, глобалізацыя, что такое, там, космічныя караблі бараздзят. Как бы, здаецца, трэба думаць там про некое такое сумесныя некие проекты, там, грамадзянін сусвета і гэтак далей. А мы тут говорим про прыгожыя, можа быть, говорим прыгажосці нейкія, там, про нацыянальныя каштоўнасці, і цяпер такія мова, гісторыя, культура, традыцыі, і вот зараз адгародзімся, там космічныя караблі, а мы такія, а мы тут вот за культурнымі гэтымі каштоўнасцямі, зато у нас по-беларуску, і мы тут сядзім на сваім клачку і как бы у лапчах і не рыпаемся. Ну, так, а ўсе ж астатнія краіны прайшлі гэты вось перыяд, а нам трэба даганяць. Таму мы далучымся ў перспектыве, але праз пазнанне саміх сябе, хай сабе постфактум. Ну, гэта аб'ектыўны працэс, таму мы это не зможам бараздзіць это касмічныя это прасторы так, як спрабуем зараз, калі там Васілеўская там ці Навіцкі становяцца беларускімі касманаўтамі, ну, практычна з беларускага боку ніякіх укладанняў туды не маючы. Ну, ідзе падмена паняццяў, так шмат якіх галінах. Калі прычэпам да Расіі там выпаўзаем і становімся ледзь там не ядзернай дзяржавай, там, ну, і зноў жа касмічнай. Ну, не маючы сваіх рэсурсаў, а толькі вот это некія непацверджаныя амбіцыі. Ну, а каб былі амбіцыі, ну, трэба все-таки, каб быў падмурак нейкі. Скажи мне, ці верыш ты ў тое, што нейкім мірным шляхам, там, я не ведаю, там, Расія там аслабла, там, ці Лукашенко памёр, а яго наступнік сказаў, давайте, вяртайце, мы тут все адлігу робім. Ці ўсё ж таки без крыві, без сілавога сцэнару не абысціся? Ну, можа быць, просто эканамічная эта пастка, якая захлопнецца, яна прымусіць Лукашенку да таго, каб наступіць на горла ўласнай там песні. Я вот згадываю таксама, чытаючы, а каго ж там чытаючы? Ну, карацей, эта гісторыя была, по-моему, Чехословакіі, скажем так, 68-го года, калі Густаў Гусак абалдзеў, убачыўшы, як папёрлі з этой вызваленай краіны,
ягоныя землякі. І тады на той момант недзе 120 тысяч было, на 69 год уже 120 тысяч чэхаславакаў, чэхаў, славакаў, якія збеглі у розныя там краіны, умудрыліся праз гэтыя кардоны, нібыта непраходныя. І ён урэшце рэшт, і тады сярод іх быў Карл Гот, вот гэты чэшскі салавей. І ён тады таксама доўга супраціўляўся, рабіў выгляд, што нічога не здарылася, падумаеш, нейкія 100 тысяч там гэтых адшчэпенцаў, там гэтых беглых, з якімі не варта нават там на адным поле сядаць. Ён пайшоў на тое, каб абнуліць вось это свае гэтыя настроі. І, ну, перш за ўсё, ён да Карла Гота там звяртаўся, каб той з Нямецчыны вярнуўся. Але і іншым таксама сказаў, што давайце будзем спрабаваць там з нуля пачынаць, ну, будаваць там новую шчаслівую краіну. Лукашэнцаўцы вам тоже прапануюць. Вон там камісія па вяртанні, адсядзеў сваё і з чыстым сумленнем. Ідзі будуй там. Так тым справа, што меншая частка некая вярнулася, ну, зусім незначная. Ну, але больш засталася чакаць больш такого спрыяльнага перыяду. І дачакаліся яны свайго там 89, 90, 91 года, калі пачаўся развал этой канструкцыі сацыялістычнай, і людзі павярталіся многія, ну, некаторыя асіміляваліся ў іншых, але некаторыя вярнуліся. Таму справа яшчэ такая некончаная, кропку ставіць фінішную рана, будзе нейкі спрыяльны момант. Ну, падалі, кажуць, не такія рэжымы. Ну да, можа, за імі не было аж такой магутнага тылу, як цяпер за Лукашэнкам, но тым не менш, ну, капіталюваць рана, спісваць беларусаў у тыраж таксама не выпадае. Ну так, вось на нашу долю просто выпала, можа, больш выпрабаванняў, чым на некаторыя іншыя там еўрапейскія, там суседнія краіны. Ну, але павінны прайсці з годнасцю. Але от веру і таксама спадзяюся на гэта, там Лукашенко сышоў, там ці муры рухнулі, ці ён нешта ўсвядоміў, і там, ну вот, все, мы можам ужо вярнуцца, і мы такія радасныя, селі на цягнікі гэтыя перамогі, пра якія нам Чалы любіў расказваць. І мы з табой наперадзе такія два Прамітэя. Ну, паглядзіце, беларусы, якія мы тут вось з Ігарам, якую файную нацыянальную ідэю сфармулявалі, там ззаду Лябедзька бяжыць, а я вот канстытуцыю новую напісаў, там яшчэ хто-нибудь там, а мы вот тут эканамічныя рэформы папрыдумвалі, а беларусы такія стаяць на пераходзе ў Брэсце, глядзяць на нас і кажуць: слухайце, вы ўжо даўно адарваліся ад гэтай зямлі, вы ўжо не разумееце, чым мы тут жывем, што нас хвалюе, якія ў нас праблемы, што вы там нафармулявалі і напісалі. Валіце туды, дзе вы там фармулявалі гэтыя свае ідэі, у Варшавах там, ці яшчэ дзе, у Вільнях якіх, і там з імі што хочаце, то і рабіце, і канстытуцыю па ёй там і жывіце, а мы тут самі і ідэю знойдзем, і канстытуцыю напішам, калі будзе патрэба, і ўсё астатняе, і свае новыя там 3 чарапахі з 4-м сланом напішам, чым гэты збеглы Вольскі будзе тут нам спяваць што-небудзь. Наколькі вот такое верагодна? Ну, трэба, каб заўсёды былі канкурэнтныя ўмовы. Вось быў жа досвед этой Албаніі, якая там 40 гадоў была поўнай ізаляцыі, яшчэ больш ізаляваная, чым цяперашняя Беларусь. Фактычна толькі выхады былі на Кітай. Ну, тым не менш, так, Ходжа сканаў, па інерцыі вось нейкі час не працягла, гады 3, напэўна, там ягоныя паплечнікі спрабавалі эту ўладу падтрымаць. Дарэчы, нешта падобнае было ў Партугаліі, так пасля рэжыма Салазара. Таксама толькі па інерцыі яшчэ нешта вось ягоныя паплечнікі спрабавалі рабіць. Потым так ці інакш все гэта глохла і загібалася, таму што вось калі няма харызмы канкрэтнага чалавека, калі вот это ягонай, ну, такой упартасці у дасягненні нават невядома якой мэты, бо мэта размытая, вось куды ён вядзе нас, ну, вот Беларусь, для чаго ён яе вот робіць такой менавіта. І як толькі ствараецца умовы, ну, калі могуць падняць галаву некія іншыя сілы альтэрнатыўныя, нават не столькі альтэрнатыўныя, нават можа і блізкія по духу, але не такія цімрашальскія, калі, ну, можна ж нават будаваць рэжым софтавы, як ён і спрабаваў рабіць яшчэ ў нулявых гадах, там, у 10-х, калі
Ну вось там, ну хай сабе дзеля заігрывання там з захадам, але рабіліся некія умоўныя рэформы, пляцоўкі дыялогавыя там ствараліся, ўсё астатняе. Ну нават і ў такіх умовах, якія тады падаваліся ну такімі аўтакратычнымі і невыноснымі там для нашага існавання, там заціскання свабоды слова, ўсё астатняе. Ну это, оказывается, былі цяплічныя умовы, калі вот з сённяшняго дня глядзець. Ну вось калі б нават, я говорю, што калі б нават будаваўся такі рэжым, то ён меў бы некі там умоўны поспех. Але калі зацісканне ідзе такое тотальнае, просто па ўсіх фронтах там, для ўсіх пластоў насельніцтва, то гэта, конечно, яно не мае ніякіх там доўгатэрміновых... Я пра іншае, што ўсё ж таки мы зараз падзеленыя на тых, хто з'ехаў, на тых, хто застаўся. І ці не атрымаецца так, што мы так зменімся, адныя ў адзін бок, другія ў другі бок, што калі мы зможам сустрэцца, вось гэтай спайкі двух частак, ну не атрымаецца так лёгка, як мы зараз спадзяемся. Ой, ну да, цяжка, тому что ну уже такая марганалізацыя адбываецца так ці інакш, і вось это аднастайнае грамадства, якое выбудоўваецца, яно, конечно, ну, разгойдаць яго будзе дастаткова складана, тому что ну вось наколькі яны шчырыя, там іншае пытанне вакол свайго правадыра збіраючыся, але тут просто пытанне у тым, хто гатовы падхапіць ягоную там вот эту всю імперыю, якую беларускі цуд, вот это хрустальны сосуд, вот хрустальны сосуд, это які будзе падаць, хто здолее яго падхапіць. Ну пакуль вот з гэтага атачэння не бачна такого пантана, там, ну не лечышча можа Качанову, якая там напэўна на амбразуру можа і ляжа, але паляжыць можа і перадумае там быць прадзіраўлены. Ну пакуль это ўсё трымаецца на аўтарытэце, вот это на нават такім на страху вось гэта свайго правадыра. Але наколькі вось шчырыя ў сваіх памкненнях усе беларусы, там кажуць, што ўжо нашмат менш, чым 9 мільёнаў засталося. Вось якая доля гатова будзе ісці за ім, ну просто там у агонь, у ваду там. Ну вось это яшчэ пытанне. Таму не думаю, што это настолькі карціна, якую ты апісваеш, яна настолькі страшная. Мне здаецца, што людзі просто вымушаныя цяпер так сабе паводзіць. А калі будзе некая нават маленькая альтэрнатыва, то ўсё гэта атрымае некае, магчыма, непрадказальны нават развіццё, і якое мы не можам зараз спрагназаваць. Ну і на завяршэнне у такім выпадку нацыянальная ідэя ад Ігора Карнея гучыць як? Ну, найперш все-таки азірнуцца назад. Далей за 94 год, за 17, каб все-таки убачыць свае тені куды раней. Таму што вось ідзе такая падмена паняццяў. Я вот сутыкнуўся недавно зусім у Літве, ну просто з таксістам гаварылі і закранулі вось там агульныя старонкі гісторыі. І што ён мне сказаў, што ну да, было у нас общее, когда мы вас всех наклонили от одного моря до второго. И вы что же там были? Ну, у іх гэта ўжо ёсць нацыянальная ідэя, якая сфармуляваная і закладзеная у іх генетычны код, вот на ўзроўні там іх у такой свядомасці. Ну, трэба быць аб'ектыўнымі, што ну, не так все адназначна, як кажуць. І наша нацыянальная ідэя, она не горшая за усе астатнія, і просто трэба сабе паважаць. Ну, прынамсі, у нас можа не хапае зараз такой самапавагі, таму што карыстаемся вот этими лекаламі, навязанымі рознымі больш моцнымі ўжо, ну, пазнейшымі там імперыямі, скажем так. І мы з імі часцяком пагаджаемся. Нема такого, ну, самаідэнтыфікацыі, на жаль. То бок уяўляем сябе у гэтых устроях суседзяў, там злева, справа, там зверху, знізу. Ну, але не разумеем, хто насамрэч мы.
то бок зняць гэтыя маскі і прыгледзецца да сябе сапраўдных. Ну, это можа пафасна гучыць там і не канкрэтна, но але тым не менш, калі беларусы не зразумеюць, што яны асобны, годны і стары этнас, нават па еўрапейскіх там мерках, то гэта ну, такая праца будзе не то, што змарнаваная, но але больш цяжкая для рэалізацыі. А калі толькі, ну, вось спадзяюся, што вот пасля 2020 года у многіх людзей якраз такі вось эта магчымасць пазнаць сябе і зрабіць вот такую унутраную працу правесці. Яна з'явілася, і тое, што вельмі шмат для каго гэта стала пераломным момантам у такім самааналізе. І калі чалавек разумее, што ён сапраўды беларус, ну, тады яму лягчэй неяк і зарыентавацца і ў часе, і ў планах сваіх, таму што, ну, многія, бальшыня, я спадзяюся, хочуць, нават тыя, хто з'ехалі, хочуць вярнуцца і, ну, не лічаць сябе мігрантамі. У гэту скуру, як бы, ну, вельмі цяжка улазіць, таму што і ностальжы, і дэпрэсіі, ўсё гэта здараецца. І, конечно, кожны бачыць сябе на сваёй зямлі. І, ну, не можа быць такая сітуацыя бясконца, калі чалавек проста выгнаннік і, ну, вымушаны там адаптавацца, ну, адаптоўвацца ў іншых гэтых шыротах. Хочацца быць все-таки у сябе дома, на сваёй зямлі, сваім гаспадаром. Ну, яна такая даволі ідэя простая, адзінае там засталося яе рэалізаваць. Ну, калі так коротко, тэзісна сказаць, вот я выпісаў сабе 3 словы, якія так асноўныя прагучалі: гісторыя, самапавага, годнасць. Так. Ці салідарнасць. Ну, годнасць. Там, дзе годнасць, там і салідарнасць. Ну, вось такая атрымліваецца канцэнтраваная, хаця шмат годных слоў сказаў іншых, апісваючы гэта, але тым не менш, гісторыя, самапавага, годнасць. Нацыянальная ідэя ад Ігора Карнея. А вось гэтая цішотка ад Еўрарадыё, ад праграмы «Ідэя X» і мяне асабіста, табе з удзячнасцю за ўдзел у нашай праграме і за тваю выдатную нацыянальную ідэю. Дзякуй, вялікі Ігор. Дзякуй.